Вітаю, шановні глядачі, у ефірі «Об'єктив», я Юлія Лабанова. Цягам бліжэйшых 20 хвілінаў распавядзем пра апошнія навіны Беларусі і свету. Галоўная тэма ўжо цяпер у анонсе. З COVID-19 зноў наперадзе суседзяў. Цяпер у тэмпах росту захворвання. Реанимации сейчас у нас на данный момент все места заняты и заняты тяжелыми пациентами. Некоторые даже в критическом состоянии. Травеньскія надбаўкі ды выдаткі. Ці істотныя змены чакаюць нас у разліках. Пенсионерам сегодня очень тяжело, потому что и дети остались без работы. Сколько могут, столько добавляют. Что ж еще тут думать? Выше мы не прыгнем, от нас ничего не зависит. Когда случился кризис вообще в принципе, и финансовая пандемия, и мы поняли, что деньги, скорее всего, собрать у нас не получится. Як пандемія адгукаецца на братах наших меншых? Сусветная арганізацыя здароўя заклікае ўлады Беларусі тэрмінова дзейнічаць, каб спыніць распаўсюд COVID-19. Прадстаўнік арганізацыі ў Беларусі Батыр Бердыклычаў у інтэрв'ю Белсату падкрэсліў, што зроблена недастаткова. На дзяржаўным узроўні мусяць быць крокі датычна масавых мерапрыемстваў і захады, каб людзі фізічна захоўвалі дыстанцыю. Іначай медычная сістэма будзе перагружаная, а колькасць лятальных выпадкаў імкліва павялічыцца. Падрабязней Ярослаў Сцешак. Беларусь обогнала ўсіх суседзяў не толькі паводле колькасці інфікаваных на душу насельніцтва, але і паводле тэмпаў росту захворванняў. 37% новых выпадкаў за тыдзень. Паводле Мінздароўя толькі сёння выявілі 846 новых інфікаваных коронавірусам. І цяпер у Беларусі агулам больш за 14 тысяч выпадкаў захворвання. Але смяротнасць афіцыйна на мінімальным узроўні. Толькі 89 памерлых з ковідам. Лекары, якія непасрэдна змагаюцца с пандемией, сумняются у этой личбе. Только в нашей больнице, только в нашем отделении пациентов, умерших с подтвержденными мазками COVID-19, порядка 13-14 человек. Министерство оховы здоровья кажется, что все померлые имели хроничные захворвания. К сожалению, нам приходится дифференцировать пациентов на более тяжелых, менее тяжелых, и кого-то отсеивать в отделение, кого-то брать сразу в реанимацию. В реанимации сейчас у нас на данный момент все места заняты и заняты тяжелыми пациентами. Некоторые даже в критическом состоянии, за которых мы боремся буквально каждую минуту. Колькі медиков захворела и померла от коронавируса, Министерство оховы здоровья не кажа. Сёння стало вядома про смерть рентгенолога Любанской центральной районной больницы. Леонид Савич имел 54 годы и подтвержденное инфикование коронавирусом. Анонимное опытание медиков показало системные проблемы с умовами ихной працы. Осветницко-социальное громадское объединение «Звено» накіравала вынікі даследавання міністру Уладзіміру Караніку. 70% медыкаў адзначае, што ім даводзілася купляць сродкі індывідуальнай аховы за свае грошы. Пры гэтым яны не маглі набыць сродкаў з высокай ступенню абароны, бо іх няма ў продажы. Амаль 70% не праходзілі тэсту на коронавірус, а частка тых, хто прайшоў, адзначае, што дамогся гэтага з цяжкасцю. Кантакты першага ўзроўню і хворыя на ковід або пнеўманію не ў цяжкай форме, паводле загаду Уладзіміра Караніка, мусяць лячыцца дома на самоизоляции. Выбух коронавируса у белорусской музычной филармонии у Менску. З яе интернату на улице Бялинского вывезли 5 человек, у тым ліку дитя, а частка инфикованных засталась на месте. Постоянно делает дезинфекцию, и врач постоянно приходит к тем, кто находится на самоизоляции. И сейчас врачи берут повторно мазки. Интернат на карантин не зачинили. Сказали, что будут брать мазки, потому что у нас на этаже кого-то нашли. Но сделают просто, что дома опять сидеть. По всем свете лабораторно подтверждены больше за 3 200 000 выпадков инфикования. От коронавируса померли амаль 230 000 человек. Амаль полова хворых у Европе. У ўсходняй частцы Еўропы, у Беларусі, Расіі, Казахстане і ва Ўкраіне выпадкі захворвання за мінулы тыдзень павялічыліся. Тут мы мусім карыстацца усім арсеналам метадаў, каб стрымаць перадачу інфекцыі.
Ёсць добрыя навіны. 1 траўня адмянілі святочныя дэманстрацыі, мітынгі і маёўкі Дзяржаўнай федэрацыі прафсаюзаў Беларусі. У Барановічах не будзе і святкавання 9 траўня, але параду перамогі ў Менску пакуль не адмянілі, насуперак рэкамендацыям Сусветнай арганізацыі здароўя. Але ўжо вядома, што кітайскія і расійскія вайскоўцы па менскіх праспектах сёлета маршаваць адмовіліся, каб не было заражэння. Яшчэ ў нядзелю Александр Лукашенко заяўляў, што можа ўвесці любыя абмежаванні, але яшчэ не час. Надо делать все вовремя. Надо изолировать. Будем изолировать. Надо вводить там карантин. Будем вводить карантин. Надо комендантский час. Ведем комендантский час. Сёння ж кіраўнік Беларусі на адмысловым паседжанні загадаў міністрам узмацніць кантроль над замежнай гуманітарнай дапамогай. Лукашенко заявіў, што ў свой час на гуманітарцы вырасла апазіцыя. І цяпер ні капейкі не мусіць пайсці на дэструктыўную дзейнасць. Ярослаў Сцешык, Белсат. Нафтаправод Гомель-Горкі пабудуюць у Беларусі цягам бліжэйшых 3 гадоў. Адпаведна распараджэнне напярэдадні падпісаў кіраўнік краіны. Праект рэалізуюць для версіфікацыі паставак нафты. Новы нафтаправод злучыць 2 галіны беларускага ўчастка дружбы – паўночную і паўднёвую. У нас ёсць асобна Новополоцкі НПЗ, асобна Мазырскі НПЗ, якія паміж сабой не злучаны трубаправоднаю сістэмаю. Ёсць прадуктапроводы, гэта азначае, што трубаправоды для перадачы ўжо прадуктаў дызельнага паліва і іншага, якія тэарэтычна можна злучыць, якія тэарэтычна злучаюцца праз нафтавыя базы, але няма нафтаправоду. Адпаведна, у выпадку любой надзвычайнай сітуацыі Беларусь атрымліваецца, што яна забяспечвае альбо адзін, альбо другі нафтазавод. Нафтаправод Гомель-Горкі мае звязаць 2 беларускія заводы. Нафтан і Мазырскі нафтаперапрацоўваючы завод змогуць дзяліцца сыравінай паміж сабой. Акрамя таго, злучэнне Балтыкі і Чорнага мора дзеля транспартавання нафты адкрые магчымасці выбіраць таннейшую сыравіну. Тым часам з 1 траўня Беларусь амаль у 8 разоў зніжае экспартныя мыта на нафту і нафтапрадукты. Гэта прывядзе да змяншэння даходаў бюджэту ад замежнага гандлю, якія і так па выніках першага кварталу аказаліся ніжэй за планаваныя. На некалькі рублёў у Беларусі павысіцца памер пражытковага мінімуму. Адпаведна, праіндексуюцца мінімальныя працоўныя і сацыяльныя пенсіі. Павысіцца дапамога і на нараджэнне дзяцей. А з дармаедаў за ацяпленне і газ будуць браць паводле поўнага тарыфу. Якія змены чакаюць беларусаў у матэрыяле Таццяны Ўласенкі. Падвышаюць бюджэт пражыткавага мінімуму. З 1 траўня і на бліжэйшыя 3 месяцы ён складзе 246 рублёў 78 копеек. Атракцыён нечуванай шчодрасці ад дзяржавы на прыбаўку ў 6 рублёў 91 копейка я змагла набыць у аптэцы 6 засцерагальных масак, што цяпер актуальна. Прапарцыйна вырастуць мінімальныя працоўныя ды сацыяльныя пенсіі. У цэлым надбаўкі для некаторых сацыяльных катэгорыяў вырастуць на некалькі рублёў. Пенсію паводле ўзросту павялічаць на 3 рублі 45 копеек. Пенсію інвалідам з дзяцінства другой групы на 6 рублёў 56 копеек. Надбаўка інвалідам трэцяй групы складзе прыблізна 5 рублёў. Рост небольшой, не маленький, он примерно связан с ростом цен на потребительскую корзину, скажем так, которая хватит человеку, чтобы просто физически поддерживать свое существование. То есть в этом плане рост бюджета прожиточного минимума и как следствие привязанных к нему социальных платежей не был неожиданностью. Ці задоволенные пенсионеры такими надбавками? Пускай немножко и поможет, хотя бы на лекарства. Ну вот купил я это лекарство. Ну вот. А каждая упаковка 20 рублей. А я купил за 5 упаковок. Вот считайте. Сколько могут, столько добавляют. Что ж еще тут думать? Выше мы не прыгнем, от нас ничего не зависит. З 1 траўня вырасце дапамога бацькам. За першае дзіця выдадуць на 69 рублёў 1 копейку болей. За нараджэнне другога і наступных дзяцей даплацяць 96 рублёў 74 копейки. Вот эти незначительные увеличения, которые происходят, в общем-то, постоянно, если их не делать, иначе вот та сумма, которая выплачивается семьям с детьми новорожденными, она со временем будет сильно уменьшаться из-за роста цен.
Вот. Насколько она сегодня отражает полностью именно рост цен на те товары, которые нужны детям, не ясно, потому что она, конечно, привязана совсем к другой корзине товаров. Да? К корзине товаров, в которой почти нет импортных товаров, в основном продукты питания. Вы сапраўдныя люди, вы маете гонор. І палёгка гэтак званым дармаедам. Заўтра незанятыя ў эканоміцы грамадзяне, апроч падатку на беспрацоўе, поўны кошт мусілі плаціць за гарачую ваду, ацяпленне і газ. Сёння гэты абавязак пераносіцца на 1 год. Паводле адмыслоўца, казаць пра дармаеду ў час пандэміі не даводзіцца. За апрель число тех, кого белорусское законодательство называет тунеядцами, оно выросло. И в этот список надо будет включать тех, кто лишились из-за вируса, из-за кризиса, из-за карантинных мер в мире работы сейчас. И уже их надо было бы тоже заставлять платить эти повышенные тарифы. Да, если сейчас запустили бы эти меры, Беларусь бы просто стала посмешищем во всем мире. Даражеют шмат якія маркі цыгарэтаў. От 5 до 11 копеек повысятся кошты на цыгареты гарадзенскай тытунёвай фабрыкі «Нёман». Приблизно настолькі подвысить кошты на некоторые цыгареты компания «Тытунь Инвест». Импортные цыгареты, что увозит у Беларусь компания «Беларусь Гандель», подорожают от 3 до 15 копеек. Нет, я не брошу курить, но все равно курить буду, но... Конечно, это бьет по карману. Это не такой продукт первой необходимости. И можно как-то воздержаться от курения, либо курить меньше. Вот и все. Они каждый месяц это делают и считают, что нормально, а зарплаты уменьшают. Яшчэ один бонус от дзяржавы пенсионерам. С 1 траўня и до конца верасня яны атрымаюць сезонную 50% знижку на проезд у цягніках рэгіянальных ліній эконом-классу. Знижка будет дзеяць до конца верасня. Тетяна Уласенко, Белсат. Онлайн-галасаванне за адзінага ад апазіцыі кандыдата на прэзідэнта ўзялі ўдзел трохі больш за 4000 чалавек. Гэта прыкладна ў 26 разоў менш, чым чакалася. Сёння апошні дзень, калі на адпаведным сайце можна аддаць свой голас за Юрася Губарэвіча, Миколая Козлова або Ольгу Ковалькову. Праймерис еще идет. Сегодня до 23:59 можно будет проголосовать, отдать свой голос. И на этом онлайн-голосование закончится. Потом у нас по графику идет Конгресс демократических сил, где мы соберемся, представители партии, представители независимого кандидата, если он наберет соответствующее количество процентов или баллов. И тогда уже на этом конгрессе будет решено, кто победил в праймерис. Акрамя онлайн-галасавання, у праймерис былі запланаваныя паездкі па рэгіёнах. З 56 запланаваных палітыкі наведалі толькі 13 гарадоў. У сувязі з пандэміяй каранавіруса візіты давялося адмяніць. Першапачаткова за перамогу ў праймерис змагаліся 5 палітыкаў. Пазней Павел Северынец і Алексей Янукович выйшлі з гонкі. Хто стане адзіным ад апазіцыі кандыдатам для ўдзелу ў выбарах прэзідэнта, Юрась Губарэвіч, Миколай Козлов ці Ольга Ковалькова, стане вядома 31 траўня на Конгрессе демократичных силаў. Адмовіцца ад адміністратыўных арыштаў на час пандэміі. З гэткім патрабаваннем да ўлады ў Беларусі звярнуліся айчынныя праваабаронцы. Штопраўда, прапанова пакуль засталася без адказу, у адрозненні ад сітуацыі ва ўкраіне. Там у парламент унеслі адпаведны законапраект аб вызваленні некаторых зняволеных дзеля лепшага забеспячэння сацыяльнага дыстанцыянавання ў месцах пазбаўлення волі. Пра COVID-19 у турмах больш распавядуць мае калегі. Паводле нормаў украінскага заканадаўства, у месцах зняволення на одну асобу адводзіцца каля 2 квадратных метров. Менавіта з гэтай прычыны там немагчыма самаізалявацца і захоўваць сацыяльную дыстанцыю. Кроме того, у администрации, как правило, нет средств для того, чтобы купить средства защиты, даже такие простые, как маски или рукавички и так далее. Просто потому что нет бюджетных денег. Эта система очень плохо финансируется. С пачатку карантину Міністэрства юстыцыі Украіны закрыла пенітэнцыярныя установы. Вязні могуць сустракацца толькі з адвакатамі ды праваахоўнікамі. Таксама на час карантину зняволеных нельга перамяшчаць з адной установы ў іншую. Па магчымасці ў месцах абмежавання волі ўзмацнілі вільготнае прыбіранне ды закупілі сродкі індывідуальнай абароны.
Паводле афіцыйнай інфармацыі, у калоніях і СІЗА выявілі 6 выпадкаў зараження COVID-19. 4 хворых, працаўнікі установаў, 2 зняволеныя. Выявілі коронавірусную інфекцію і ў 2 асобаў, якіх экстрадавалі ў Беларусь з Одесскага СІЗА. Я боюсь, что эта цифра очень такая, знаете, розовая. На самом деле все гораздо хуже. И я очень боюсь, что мы на пороге вспышки эпидемии в этих учреждениях. Гэтаксама Белсату стало вядома пра выпадак, калі зняволены за COVID-19 сидзеў у агульнай камеры, да таго ж яго выводзілі на прагулкі разам з іншымі. Ходил на улицу спокойно, нормально, на прогулки везде. То есть я звоню, говорю, что там начальник что-то шевелится, вам что, хоть вам сделать тесты? Нет, ничего. Никто ничего не делает. Увязніў адным з следчых ізалятараў, які таксама прасіў не называць ягонага імя, яшчэ ў сярэдзіне сакавіка з'явіліся сімптомы прастуды, кашаль ды павышаная тэмпература. У судзе ён падаў хадайніцтва, каб яму правялі абследаванне ды вызвалілі з-пад арышту, але суд адмовіў. А медработнікі калоніі без даследавання далі вязню антыбіётыкі і толькі праз месяц зрабілі флюорографію. Кровь еще на анализ не брал никто. Вот, все обещают, тут, не знаю, может, на днях сделают, в конце концов. Но так официально нет инфицированных. Но поднялась информация, мы знаем, что здесь есть. Был доктор, который работал здесь. Вот, и его жена работала. Сейчас у меня доктор на самоизоляции. Ад працаўнікоў зняволены чуў, што ў медработніка СІЗА выявілі коронавірусную інфекцыю. Афіцыйна інфармацыя гэтая не пацвярджаецца. Са слоў зняволенага, ў некаторых камерах таксама ёсць людзі, якія скардзяцца на павышаную тэмпературу ды кашаль. Пры гэтым масак і антысептыкаў у калоніі дастаткова. У сувязі з каранцінам праваабаронцы раяць вызваліць як мага болей зняволеных умоўна датэрмінова ці праз амністыю. Гаворка ідзе пра тых, хто ўжо адбыў большую частку пакарання і не стварае небяспекі для грамадства. Рекомендация освободить как можно больше людей. Она всеобщее, это во всем мире так делается. Уже освободили Франция больше 6 тысяч, Англия больше 3,5 тысяч. Много в США и в Италии. В Турции был законопроект об освобождении 100 тысяч. В Иране в самом начале освободили 70 тысяч заключенных. Украінскі Мін'юст разам з праваабаронцамі распрацавалі 2 законапраекты аб вызваленні вязняў. На мінулым тыдні іх ухваліў Кабінет міністраў, пасля чаго законапраекты ўнеслі ў парламент як неадкладныя. Калі іх прымуць, на волю выйдзе каля 3000 чалавек. Ганна Сакалова, Павел Стех, Всеволод Шлыкаў, Белсат. COVID-19 прынёс змены не толькі ў звыклы лад людзей, але і ва ўстановы, што працуюць з жывёлінамі. Гэтак заапаркі і цэнтры дапамогі сутыкнуліся перадусім з фінансавымі цяжкасцямі. Спонсарская дапамога скарацілася, а зарабляць на імпрэзах стала немагчыма. Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя Беларусі заклікала экалагічныя арганізацыі паспрыяць за валанцёрскай і фінансавай дапамогай. Хрысціна Чарняўская працягне. Мы несем адказнасць за тых, каго прыручылі. Падчас каронавіруснай пандэміі варта прыгадаць пра гэта і падтрымаць тых, хто не можа папрасіць самастойна гадаванцаў цыркаў, зоапаркаў, ды і цэнтраў дапамогі. Ірына Траяноўская заснавала цэнтр «Сірын» найперш, каб дапамагаць дзікім птушкам і жывёлінам, якія апынуліся ў бядзе, з магчымасцю вярнуць іх у натуральнае асяроддзе ці ўладкаваць у надзейныя рукі. У центре на утрымании приблизно 60 годованцев. Везут животных разных размеров. Сейчас уже начинают обращаться. Раньше это были птички и максимум лисы. Сейчас нам предлагают косуль, лосей, медвежат. Вот барсука привезли. Как бы это тоже специфическое животное, которое вот в такой вольер не посадишь. Пришлось выселить лису и занять ее вольер барсуком. Теперь «Сірын» на мяжы закрыцця. Фінансавай цяжкасці цэнтр пачаў зазнаваць яшчэ на пачатку зімы. Коронавирусная пандемия только погоршила ситуацию. Сышлі спонсоры, адмяніліся імпрэзы, якія дазвалялі зарабіць на утрыманні жывёлы. Когда случился кризис вообще в принципе, и финансовая пандемия, и мы поняли, что деньги, скорее всего, собрать у нас не получится, если сейчас не случится какое-то чудо, потому что были меценаты в Германии, которые сейчас перестали выходить на связь. Негативно COVID-19 адбіўся і на еўрапейскіх зоопарках. Шмат якія з іх аказаліся ў складаным становішчы па ўвядзенні каранціну. Гэтак прыватны зоопарк нямецкага гораду Ноймюнстер, пазбаўлены дзяржаўнага падтрымання, быў вымушаны скласці спіс жывёлінаў для ўсыплення.
Ахвяраванні – адзіная крыніца даходу падчас часовага закрыцця. І публікацыя спісу на ўсыпленне, безумоўна, прынесла плён. Заапарку ўдалося забяспечыць сябе да сярэдзіны траўня. Заявіла дырэктарка заапарку Верена Каспары ў спадзеве, што неўзабаве ім дазволяць адкрыцца зноў. У Беларусі каранцін не ўведзены. Аднак, каб пазбегчы неспрыяльнай сітуацыі, Міністэрства прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя загадзя звярнулася да экалагічнай супольнасці з просьбаю падтрымаць цэнтры дапамогі дзікім жывёлінам, зоопарки, да и цирки при необходимости. Тут все адресно, в зависимости от каждого учреждения, что им требуется непосредственно. Вот поэтому отдельно счет мы не организовывали. Поэтому мы обратились к общественным организациям, потому что им, в принципе, проще в этом плане организовать сбор тех же средств, и опыт у них есть в этом плане. Паводле прадстаўнікоў Менскага заапарку пакуль патрэбы ў дапамозе няма. І ўсё ж у міністэрстве просяць быць пільнымі, ды не адмаўляць у валанцёрскай ці фінансавай дапамозе, калі яна патрэбная. Цэнтр Сірын можна падтрымаць ужо цяпер. Перавесці грошы на рахунак, перадаць харчы ці стаць апекуном якой-небудзь жывёліны. Больш інфармацыі на сайце sirin.by у раздзеле «Дапамога». Хрысціна Чарняўская, Белсат.